ciebie uratuję. Ну что? Не чакали? А я тут повернулась драгонагой. Вось. Раз сегодня не будешь пацира, значит сегодня будет драгонейдж. Вось. Я вырашила так. Ой. Доўга мы не стрымілі. Але ладно. Сёння будзе насамрэч вельмі караценькі стрым, не на 7 гадзін, на гадзіны 2, максимум 3, хутчэй усяго на 2. І сёння гэта будзе проста стрым шпацыру, лута і зачысткі ўсяго, што тут было. Ой, а дзе я? Хто я? Так, у нас тут новый тіммейт у нас з'явіўся. Так, напрыканцы мінулага стрыма. Так, і Варыку трэба прапампаваць абілкі. Ось ён. 1 поінт. Ну, відавочна, у б'янку можна, або сюды у пасткі. Так, ну я сюды пайшла, мабуть, да гэтага дапампаваць. Або гэта. Ну. Ось тут у яго цяпер будзе стаяць. Тыц. На чым мы спынілись? Так, гэта тактычная пауза. Так, а тут же можна... не, нельга. О, ось так можна. Астрарыум. Мы яго ўжо зрабілі, я думаю. І гэта мы зрабілі. І тут мы ўсё выканалі. І тут мы ўсё выканалі. Пец, як мы ўсё пазачышалі. Вось тут мы не выканалі. Вось тут смок. Якой нас заб'е проста адразу. Вось тут сюжэт. Тут таксама... Рэдкліф тут. Тут гэты квест астрарыумаў. Тут
так само нейкі квест. І вось тут у нас яшчэ ёсць разрыв. Ага, нейкія наёмнікі. Вернуть скарб і ріфти. Я думаю, давыканаць зараз гэта трэба, пасля пойдзем. Мабыць, гэты, але ён супер великага ўзроўня для мяне, але паспрабуем, выканаем гэта. Это, ну, красиво да сюда прыйдзем. Мабыць, гэтай акуларыум таксама збярэм, таму што тут лагер, тут просто 2 хвіліны ад лагеру і ўсё. Ну што, план такі. Так. Нет. Так. Ага. Ой, так, я памятаю, там гэтыя мядведы. Так, я забылася кнопку. Так, прабачце. Прабачце. Я просто праходжу побач. І ўсё. А як? Як з тебе сісти? Дякую. Ой, мене зараз заб'ють. Ладно, тут все супер великого уровня. Да ладно. І я забылася, як тут змагатися. Ладно, в эту зону мы не пойдем. Так, воды. Ну тут мне падаецца таксама нейкая дупа. Ну што, тады дымсь. Тут бліжэйшае вот за ўсё вось гэта, я думаю. До речі, я буду... Я думаю, мені
сюди. Я думаю, я не впевнена. А, гэта. Угу. Не. This place is unpleasant. Не памятаю, што тут ужо квест быў, дзе мы знайшлі ключ ад гэтага месца. Угу. Так, ну отсюда можно сюда. Так, цікаво. Коли я викликаю коня за Варикой, я за Варикой поеду? О. Угу. Так, ну я тут пам'ятаю, ми тут з магами змагалися. Адчинили вось гэтую дверь. О, ось там зараз відчинено. Угу. Я хочу за свого персонажа. Угу. Меч змеи. Угу. Так, ну что, сюда? Угу. Так, я поспробую з гэтага боку обойти, потому что там унизе, мы пам'ятаем, что там унизе. Там все дрэнна. Вітаю, Свідригайло. Вроді так само гуляє. Так, так. Чинкін Сісі 2. Так само. Ну, як казати, ми гуляємо різні гульні, різні жанри. Вось. Так що, хто хоче хорора в Лоукрафтовщини, але ласка до Тоді, я не супротив.
Так, ладно, я туды не патраплю. Я хвалююсь, што гэта падобная гульня на Assassin's Creed 3. Я думаю, так, то бок тут, ну, больш падобная, чым там, не ведаю, сюжэтныя нейкія гульні. То бок тут таксама вялікія гэтыя вялікія мапы адчыненыя. Indigency? Не ведаю. Чым рэч, але я думаю, што падобна. Native people of North America. Угу. Індіанцы. Так. Не, тут фэнтэзі. Мокі. Вось гэтае вось усё. Ладно, не, мы туды не патрапім. Думаю, толькі праз смокаў патрапім. А яны вось тут, і яны вельмі... як-то... злыя. Вось. І высокага ўзроўня. Так, тут у нас магія. Вось гэта вось усё. Ладно, прабач. Магічная жывёлка. Я не спецыяльна. Вось, і гэта РПГ вялікая, то бок тут ты сам ствараеш персанажа, тут дыялогі, вось гэтае вось усё, выбары. Неяк так. Ой, штосьці там адбываецца. Ой. Рэпліка пра праблемкі тут. Упс. Не туды. Отшипись. Я бы, до речі, погуляла у Sinking City 2, але, на жаль, зараз нема магчымасці набыць, ось. Але першая частка неблагая была, то бок так, там былі хібы, вось гэта вось усё, але усё ж такі. Дарэчы, тут ёсць страта, як тут пачынаюць гэтыя рэйдкі, але ладно. Где я? Куда я? Отшипись ты от меня. Ладно, лучше не отрываться. Окей. Нам треба буде качати некую обилку на ДШ або телепорт. I think we could have skipped these things getting weirder, don't you? О, нарешті нас пустять у Редкліф, ой, то самий Редкліф з першої частки.
And not merely weak, but altered in a way I have not seen. М. Привет. Mother, I had the dream again last night. М. Гэта што, як у першай часткі вось гэты шлях вось просто калі што ў першай часткі Рэдкліф быў, але мы вось адразу пачыналі вось з гэтага месца, мне падаецца. О, I talked to one of the rebel mages. але ў лоры гэтай гульні гэта было там дзесяткі гадоў таму. Look at that old thing. I'm surprised it's still standing. Ну, A beautiful area гэта, to have seen so much sadness. гэта мы тое, што мы тут абаранялі. Угу. Так. Яе знішчылі. Пачвары. Так, пытанне. Я вось тут ось бачу скрыню. О. Ну, далей ужо ніяк. Вітаю, патата. Гэта успомніў пра падпісату. Ну, уяві, што гэта шпацыр. Вось уяві, што вось гэта Міхась са мной бегае. Слэшер. І Узяслаў, і вось мы тут шпацырым. Вось. Як я? Я нормально. Вось. По-тихому, я так скажу. I hear most of the apostates are dead. We should be getting more refugees. Ой, ностальгія, як ну вось не ностальгія нават, а просто вось розніца 10 гадоў, ну трошки менш паміж гульнямі, але ўсё ж таки першы Dragon Age, як тут просто было нічога. І гэты, як тут як прыгожа, якія дрэвы. Геометрія лакацыі. Так, вось тут мы бегалі. Першай часткі не было столькі тут NPC. Яны тут пабудавалі плот. Камон. We did not flee Redcliffe when the dead walked into the village. We will not flee now. Так, гэта вёска, то бок гэта яшчэ не самі Рэдкліф, а гэта вёска перад гэтай, перад замкам. Так, я была ў вялікім шпацыры. А, перка няма, на жаль. Каб тут адчыніць. Ну, яны тут, канешне, ўжо пабудавались, так пабудавались. Эх. Rumors about the apostates attacking people were just rumors. Быть, тут зверху можна праскочыць неяк. Ладно. Так, вось там штосьці будзе. Good day. Уф. Так, это я. Girls of the village bring it daisies and ask for love. Rarely does it listen.
Це демон некий. Щось його. Так. А, ні, мені не туди. Я хочу тут тоді знайти, що у нас тут. О. Ага, фастрал. Угу. Так, я хвалюсь, что тут я не повернусь. Угу. The Grey Warden Alistair grew up at Red. He used to play in the fields outside this very village. Угу. Так, Алістер справді тут вирос. І не просто шерий страж, і он король увогуле. Так, удавец. Угу. Так, ну, беремо всі квести, які можемо знайти. Чому би і ні. О, вон ён, вон ён. Эх. Як усе змінилось? О. Не є. Так. Угу. Не ведаю, трэба мне гэта набываць. Ну, это... І гэта хай будзе. Так, что можно продать? Не буду ничего продавать. О. Куди? Into Winter, they would never take that away just because you're a mage. After what I did, I'm not even sure. It's not your fault. It happened to any of us. That doesn't help. That's what people say to us.
Гэты дзіцёнак, якога мы выратавалі у першай гульні. Ну і ён нашчадак гэтага ярла. Мгм. Я здзіўлена, што ты тут. Ой, ён жа яшчэ маг. Угу. Яго выпісалі з гэтага. То бок ён не нашчадак гэтага ўсяго. Там божух на ўсю норм. Угу. Ну, паспробуем. Нічога не абяцаю, але паспробую. Угу. Так, ну я гэта ведаю. Гильдия торговцу гномьям. Угу. Ну, контролюють потоки крыцей торговые. Вельми консервативные. Угу. Альянсіцца з гэтымі божухна з банкірамі, карацей. Ой, прыгожая вада. Глядзіце. Это их хвали. Here, let me try. So each ocularum is made from the skull of a tranquil. I had wondered what became of those poor souls when the circles collapsed. Now we know. I figured they'd fled with the rebel mages. Poor bastards. I had wondered what had become of them when the mages rebelled.
What a tragic waste. Капец, то бок усе гэтыя чарапы акулярыумаў. Гэты транквіл, то бок транквільныя магіі. Ну, гэта магіі, якіх зрабілі, як казаць. Ну, гэта гвалтоўна, мне падаецца, іх зрабілі як гэта. Просто як цацка. Ну, то бок яны аля інвалідізіравалі іх праз магію і зрабілі з іх просто такіх супер супакойных супрацоўнікаў т.д. Забралі ўсе іх эмоцыі, але разам з гэтым яны былі, ну, аля свабодную волю і You've seen a great забралі deal of battle. з дапамогай магіі Not all. Not і like you. выкарыстоўвалі іх так як You live такіх and breathe лояльных war. супрацоўнікаў. You understand Вось, ну і it. магію This іх whole мала scheme. заставалась What's that пасля гэтага, supposed to і mean? гэта іх чарапы. I intended no offense. Вы што з імі We have зрабілі? both seen terrible things. We have watched death and destruction render that which we love unrecognizable. It is calming to see something familiar in another. Вітаю ўсе на месцы. Так, ладно, сюди подивимося. How much did you need? О. Грифон. Я спочатку подумала, що це смок, а гэта грифон. Герой Ферелдена. Хто би гэта мог бути? Навіть не ведаю. Greetings. Так, тут зачинено. О, варик. Ні. Мгм. Лікарка місцева. Simple herbs. My apologies. Can I help you? Of course they would. These attacks by the Templars have endangered countless innocent lives. But if I go to the crossroads to help, I might end up in danger myself. I doubt those refugees would risk their lives for a knife here. Why should I risk mine for them? You're truly Dalish, aren't you? Then you don't know humans like I do. Perhaps they fear the Inquisition and have shown you respect. I have no such protection. These villagers only tolerate me because Templars killed their human healer. I doubt the humans at the crossroads would be any different. Save yourself and all the villagers will remember is that you did, even though they did the same. If you help the refugees, they may not love you, but they will hold their tongues before calling you knife ear. All right. May I help you? Так тебе трави потрібні? Yes. We've many injured from attacks by those cursed Templars. I need the herbs to treat people's wounds. It's too dangerous to go hunting through the hills to gather more. I've a list there of the herbs I need. Stay safe out there. May I help you? Please, I'm certain I can save more lives. Yes, I need them to keep wounds from going bad. It's too dangerous to go hunting through the hills to gather more. Is there of the herbs I need? Угу. Thank you so much for your help. Так, ну я її переконала. Але так, їй потрібні зьолки. Угу. Я Хредклі. Маркет. Ринок. Is there something you need?
Мгм. Well, let me know if you find one. Ну, правда, магчыма, правда. Усё гэта. I don't. Так, ідзём далей. Anything you need, I can get. Ну, тебе тут что? Мгм. Вот такое. Right. Good day. Good day. Please, are you with the Inquisition? As you've wandered, have you by any chance seen a ram that is, different? Lord Wolseley wandered off, and he's very special. If you could find him, I'd be most grateful. Well, he's always brought the family luck, and his advice helped us make our fortune. He's a very special ram. Yes, I'm certain that if he heard his Jimmy missed him, he'd come right back. He's likely at our family's old summer cabin. It's by the lake in the southern hills. If you do find him and send him back, I'd be happy to pay you. Мгм. If you find my ram, please send him home. Окей. Будем зараз за барашком бігче. Але спочатку лут. Пробач, мужик. Треба для метод інквізиції. Нічого не можу зробити. Поема. Балада. Мабуть, почуємо. Я у виконанні когось. Конечно. Тяжко одной рукой керовать персонажем, другой есть, але не справляюсь. Мгм. Вы меня запросили? Пробачте.
Это реально. Угу. Ну, я згодна, гэта памылка, гэта была хутка. Вы ігнорыце разрыў, тады хто? Гэта памылка. Десять гадоў рабства. Угу. Угу. Ён хворы нейкі? Так, штосьці тут. Very mysterious.
Inquisition's just Templars by another name. Linnea. Just Linnea. Don't ask what Circle Tower I'm from, because we're done with that. We're all free mages now. Угу. Don't tell me you bought the Chantry's lies about how evil Trevinter is. It's just because they're ruled by mages. No one wants us to look at them and say their mages are free and the world hasn't ended. The Chantry says whatever they think will scare us. What's wrong with blood magic? People don't like the idea of us controlling their thoughts, but they have no problem with us throwing fireballs in their walls. In Tevinter, the mages police themselves. It works. Right. And I'm the Empress of Play. Ну, я и правду сказала. М. Йодранки? М. Мгм. While one lives, it's good to believe there is still use for its talent. Мгм. Вербуем. Мгм. М. I wish Ага. Holy Andraste you got here sooner. These two visits make my shoulder itch. Formerly of the Circle of Sagittarius. Since I was 10 years old and came into my magic. 3 meals a day, quality education, a roof over my head. If you're not selling demons,
The majority wanted to dissolve the circle, the rest of us went in there and were cut loose. I figured I'm better off with my fellow mages than on my own. Something's not right. They're not like us. It's magical. I'd rather count myself as a decent folk than stand with the magisters. One minute, we were bracing for the Templars. The next, we had Magister Admirals. It was a stroke of luck that's given us an edge. Але я буду працягваць пытацца. Мгм. Yes, sir. Ой. Блок. Ну, маю на увазе пад блокам, што мінулы раз, калі я вось так стаяла, слухала бара, Twitch замьюціў трансляцыю на гэтым моманце. Другой паверх, што у нас тут? Так, астання гэта такое сабе. Дзённик. Смешно. Так, ладно, выходим. Это звонку-то не так тут некий. А, тут у двери. Пест. Угу. Угу.
Sometimes to achieve the world one desires, one must take regrettable measures. Так само відчуваю ніяку підставу. А от Вінтер з тамплієрами разом. Рабочку. Угу. What kind of cut are they giving you? Have you got protection? I see a suspicious lack of guards. It looks to me like you've been cut loose. Maybe you should look for a new employer. Are you serious? The high and mighty Inquisition. Seems like the Inquisition is safe. Я ще плюс один. I look forward to helping you. As per our agreement. Ага, тут. Угу. Так. А что, церква?
Угу, Махт Вінтера. Угу. Что? Подороже у часе? Угу. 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 Карацей, бла-бла-бла-бла-бла-бла. Гэты дрэнны. Ён тут гэта... адчыняе дзіры ў часе і ўсё, карацей, можа быць дрэнна. Угу. Ну, ён не проста так з'явіўся прямо перед тым, як на магу напалі. Бо штосьці там не так. І, мабыць, тая Фіёна, якую мы бачылі у Вал-Рояле, гэта Фіёна з будучыні. То бок яна павярнулася ў мінулае, сказала нам: «Хей, ідзі туды-то», і таму гэтая Фіёна тут не памятае гэтага. Тора.
Вітаю, Смолвулф. Ні. Сталкера не. Я першого сталкера не проходила. Таємниця веку. Так што калі і буду, то магчыма пачну з першай часткі. Але не гарантую, што калісьці буду. Так вони не звязаны. Усё роўна, то бок першая частка, я лічу гэта як выток серыі. Трэба яе як мінімум нямнога пагуляць, каб разумець. Таму што ўсё ж такі Сталкер 2 падразумевае, што ёсць Сталкер 1. І нават калі яны не павязаны ніяк сюжэтна, магчыма, то бок механікі, сусвет, ідэі гульні. Вось гэтае вось усё. Як бы мне бы хацелася гэта ведаць, вось. Ой, з другой частини починать, там хоч світ відкритий, а в першій тільки невеликі локації. Ой, вось гэта мяне і дратуе насамрэч. Вось, таму што open world я вельмі доўга праходжу, то бок нават гэты Dragon Age, ён не open world, тут адчыненыя лакацыі, але ўсё роўна. Я думаю, я яго доўга вельмі буду праходзіць. Вось. А я яшчэ хацела прайсці Final Fantasy 16. Вось. Не ведаю. Пройдзецца, не пройдзецца. Вось. Карацей, у мяне вельмі вялікі бэклог, калі што. У допісу на твічы там ёсць нейкая частка майго бэклогу, гэта як яе геймінг профайл. Вось там ёсць дадатак, і там можна паглядзець. Гэта толькі не маленькая, вялікая частка бэклогу, але вось это ўсё, што ў мяне ёсць, ляжыць, ва што я не гуляла і не дакраналась пакуль. Вось, але набыла. Так што Stalker 2 я яшчэ нават яго не набыла. Вось паглядзіце на ўсе гульні, якія не набыла, і ў якія я яшчэ не пагуляла. І вось. Вось так вось. Увогуле, я хутчэй усяго буду праходзіць нейкія маленькія гульні, то бок якія там да 20 гадзін праходзяцца. Ось така у їх церква. Пригоже.
Сілксон 60 гадзін. Так, ёсць такое. Я вось хвалююсь, колькі я гэта буду праходзіць. Вось. Улічваючы, што мне яшчэ многа іншых гульней, які б я таксама хацела прайсці. Што, будзем две паралельна тады праходзіць. І так стрымы рэдка так будуць увогуле. Розным Does гульням. Tevinter really need cults? Aren't they weird enough? Can we trust Dorian and Felix? I'm not sure who to believe here. Я таксама не ведаю, каму тут верыць. Так. Угу. У нас тут сайдоў з'явілась. Немало. Так, ну пойдем. Я думаю, сюды. А, не. І сюди у меня пока нема этого всего. О. Ладно. Давайте пока сюди. Last Guardian. Я Last Guardian праходзіла много разоў. На Ютубе нават ёсць 2 праходжання майго Last Guardian з розніцай у год. Так, я ведаю. Бо нейкія гульні мы гадамі не гуляем, а ў нейкія вось 2 кожны год перапраходзім, але вось такія вось справы. Я не спрачаюсь, я люблю усе гульні Мітоуэды, Іко. О, вітаю. Ну, вы нічога не сабралі, на жаль. Вось. Так што, мабыць, калісьці на канале мы пройдзем і Іко, і Shadow of the Colossus. Вось, і арыгіналы, і ремейк. Чаму бы і не? Усё ёсць. Гэта меч. Гэта меч. О, дзе гэты барашак? Дзе ты? Барашак? Так. Я бачу медведа. Не, медведь. Только не барашка. Ведаю, гэта вельмі захапляльны геймплей замага, але насамрэч я зараз стомленая, вось, і я не хочу там махацца, перахватываць гэта перахопы. Так, ну што, дзе ты? Ты ж сюды пабег. Так. То есть старалась. Ладно. Колись в Origin раздавались Dragon Age Inquisition. О. Так, усё, ён побег дадому. У Epic Game Store дакладна раздавалася Інквізіцыя. Именно гульня выданне гульні года, то бок з усімі DLC. Ось. Дакладна я гэта ведаю, таму што яна ў мяне там ёсць зараз у Epic Game Store ляжыць. Неяк так. Але зараз мы гуляем на PlayStation 5, калі што. Але камусьці цікава.
Вось. Тин-тин-тин. Ой, знову медведь. Вось, а у Origin у мяне бесплатно раздавалі першы Dragon Age Origins. Так само з DLC усім. Бо Origins у мяне у Origin, Инквизиция у меня в этом сторе. Dragon Age 2 я не набыла. Потому что я не вельмі добрая гульня. Я перейшла на PS3. Ну все. Пробачьте. Угу. Ветки. Святилище сенные. Сенна, каханная. Ну, окей. Ладно. Так, по-перше. Так. Ёсць лінейкая білка з гэтым. З дэшам нейкім, я не ведаю. Міна. Ладно, мабыць, тады вось гэтай пасілкі. Апгрейджу. Так, нікога няма. Інвентар. Так, так, так. Для мяне зброі ніякай няма. Угу. Для яго зброя нейкая ёсць. Зараз у яго... Угу. Не, это двуручник, яму трэба одноручник. Так. 79. Клеймор не. Угу. Так, Солос. Ну, на 1 поинт не хочу. Тут добрый фиолетовый эпичный некий посох. Маего далей. Ну и вару кубьянку мы пакуль ніколі не здымем. Будем яе апгрейдзіць. Неяк так. Армор. Яна мне гэты падабаецца больш. Не. Ну, дарэчы, тут ёсць трансмог, таму так. 12. Тут 103. Як будзе 103. Шалома новага не маємо. Угу. Пробачте, конечно, за увесь гэты шматізм, але трэба. Так, 93. Угу. 93. Окей. Давайте тады гэта на продажу, гэта на продажу. Это на продажу. Это на продажу. Ага. Аксессуары.
Так. Gains a small boost to attack speed. Окей. Ось так. Ну, тут усё. Так. Ты. Ну, гэта цябе не гэта. Трымай звычайный. Тут амулет магии тебе не патрэбны. Вось Соласу амулет магии. Вось гэта яму патрэбна. І гэта яму патрэбна вельмі моцна. Тыц. Дона. Вось так. Ну, лепей хай канстытуцыя будзе. Так, усё тут гэта. Ой, на продажу. На продажу. Апгрейды. Так. Ну, гэта толькі не тут, карацей. Сюди, сюди, сюди. Ой, вітаю. А я вас шукаю. Ну, медведы тут, конечно, расплодились. Так, лагерь этих наемников. Угу. Ну, я не бачу ніякого тут диму. Это вы? The camp for our supposed bandits lies up ahead, I believe. Ага. Бинго. Упс. Его так смешно он притянул. Упс. Угу. Ось їх крепость. Угу, бачу. Это была вилла ранее.
Капець. Или 5. Угу. Ну, треба бути лізти. Угу. Вітаю. Я розумію, що ви тут усе окупували і ви готові все, але камон. Знаєте совість? Управління. То бок яны абаранялі кагосьці тут. Дзеля нейкіх кантрабандысцкіх спраў. Я думаю. Угу. Угу. Бок 8 із зверху. Угу. Нормально. Угу. Так, вітаю.
Дарэчы, мне падаецца, штосьці цемнавата мне. Я ведаю, што я гэта, магчыма, толькі на 3-м стрыме прыкмеціла, але вось так вось хай будзе. Не, 80. Угу. Ну, лютый же. Угу. Угу. Окей, зрозуміло. I have heard that your books are very popular, Master Tethras. I do all right. I am glad of it. Really? No sarcasm? No superior attitude? We live in a dark and angry time, Child of the Stone. So much of what people believe has come crashing down. If you bring them a little peace with the worlds you make between the pages, you have done more than most. Угу. Так. Давайте сюда. Поглядим, что тут. Раз мы недалеко. Угу. Угу. Где ты? Что-то мне в ухо это. Подается квест багану немного. Так. Ну, будем збирать все этой штуки, что тут есть. Дальше пробить остается.
Мгм. Мгм. Так. Мгм. О. Номер 2. Цікаво, тут просто буде? Ні, нічого. Так, вітаю вас. Чим вам допомогти? Ось є маланка, будь ласка. Есть еще весь барбекюшка. Что вам еще треба? Маланку лучше примите. Угу. Так, башня там. Угу. Ку-ку. Что ты? Я не хочу с тобой знакомиться. Почему? Я хотела в каменную жизнь. Ви змагайтесь, я поки зберу гати камінь. Ой, а вы тут что робите? Сагрись, пожалуйста. Вот сюда. Провались под текстуры.
Так, ну, гэты разрыв, мабыць, паспрабую зачыніць, калі не атрымаецца. Ну, паглядзім. Сейф. Угу. Тут нам, конечно, залечилось. Ну, 12 уровень, але мабуть, тримається. Коли ні. Ну, коли ні, то думаю. Ні. Ні. Ладно, рано було сюди йти. Я спробую його зараз швидко зачинити, коли тримається. Де тримається? Не отрималась. Ну, добре тоді, що я заховалась, тому що ми тоді не пойдемо сюди. Гэты два рифта, яны для нас занадто моцныя. Можна пакуль сюди сходити. І гэтыя квесты позачиняць. Думаю. Нічого. Так, тут немає. Пушене. Ось так. Пойнти. Пойнти. Угу. Не, вось гэта. Кварик. Ну, б'янка. А тут яшчэ застаецца. Так. Мапа. Угу.
Пробачте. Так, тут некая печора. Ворогами. Угу. Looks like Carta. Lyrium smuggling would be profitable around here. Нелегальна лірія. Вони тут виробляють, мабуть, навіть. Зараз поглядім. Must be an old dwarven outpost. Trade, maybe? Your guess is as good as mine. Там є побудови старі. Это яны... Это яны попередили у всех, что их атакуют. Не чекала я, что тут будет целая локация. Я думала, так. Маленький лагерь. А тут, блин... вось. Или ладно. Полезли. Угу. Только раз механизм. Тынь-тынь.
О, так, гэты гномі пакоі. I could do that. Ну-ка. Что у нас тут? Вот. Рецептики. Угу. Механізм не працює, каб адчыніць дверь. Угу. Война немецкая скончилась. Да. It's hard to say. Keep your guard up. Я ну тут ще з этими зорками змагаюся тепер. Вітаю, давно не бачились. Так, там хоч розглядається. Новий графіці, ні? Ні, не побачимо. Это что за... Угу. Не. Ай, войну. Still missing something.
Тин-тин-тин. Я не вельмі хочу сюди повертатися, але... Ай, треба буде. Угу. Короче, чорний ринок усе ж таки гноми. Ну, це кастові гноми, які там живуть по землі, все ж таки торгують з наземцями, але це все так у чорне. Угу. Угу. І вони тут ще й чують ніякі гуки. Так. А что ты тут забыл? Так, частка мозаики. Не, мимо места. Жах какой. Ну, хоть эти макеты дозволяют. Пью воду. Стыд. Угу. Все, воды уже нема. Или что? Так, тут нечто мощное. Летаешь. Ангела Торм. Так, 2. Сын. Ой. Даже поздно уже как-то. Где-то локация еще. Я думаю. Хотя нет, мы все равно не собираем, потому что у нас нема.
Я забіла його. І що там мені робити? А, добре. О? Let's hope that holds the dark spawn back. А. Угу. Угу. Не ведаю, што мне гэта дало, але... А, калісьці гуляў толькі ў Origins. Ой, так, Origins лічыцца найлепшай увогуле гульнёй гэтай серыі. А, тут зацыклена. Угу. Так, так. Мне таксама Origins спадабалася. Вось. І тут, дарэчы, круто, што вось мы павяртаемся у лакацыі Origins таксама. І тут Some people make their living from valuables they find in the deep roads. так. Я спадзяюсь, тут не будзе босса ніякага. Эй. До 15, так, Origins вышла в 2006-2008. Этой войне уже больше за 10 годов, камон. Як час іде. Так, так. Так, оно там что-то... Армор. Угу. Що це? Ні, я ще ворога бачу, ён ховається. Але я тебе бачу, де ти, ось ти. Ну я не по-іншому виглядаюся. Чим у Origins у другої частини. Передизайнили. Ай, места нема. І тут я ще... Угу. Так, ні, гэта мы возьмем. Тады зараз... О, інвентар. Ну, знішаем. До речі, тут так мапа пришпільна виглядає, як быццам, ну, ад руки намальована. Незвичайно.
Ти-ти-ти. Так, ну. Готовити шорткат сюди. Угу. Так, могу ли я? Не могу. Так, ну все, тоді зараз біжим у город, визволяємо свої кишені, здаємо квести і на сьогодні все пригоже тут, конечно. Угу. Мгм. Так. Все сюди. Should we look around? Так. Ветки для сенны. Это тут был квест. Угу. Merchants coming in now say there are countless bodies lying butchered on the side of the road. I know it is a long way to go. Ну, я ось знайшла. Розтягую. Oh, dear, she carried me. Thank you. Do a foolish old man too much kindness. Master Ranus, Dalen, take this with my gratitude. Senna would have wanted you to have it. Єй. Так. Мабуть, є ще щось продать. Ну, просто я хвилюю, що я продам, а це буде коштовне щось. Ну, наприклад, я продам. Ага, ага. Ладно. Ладно, продаем ось это все. Чекай. Ні, мені треба 10-й уровень. Ну, ось так тоді хай буде. Ой.
Ну-ка. Вау, прям червоний. М. Угу. Так, ну тебе нічого нельга, варику. О, можна. Ні, гэта туди-сюди. Гэта сюди. Нормально. Ладно, гэта так само не треба. Так. О. Ну, тримай. Здоров'я, так. Тинь, тинь. Guy. Так. Sorry. I can't see a thing with that bright thing up in the sky. Ух, 25-60 слотов. Ну, норм. Так. У тебе, мабуть. Я набивала, но я потім нічого тут не... Ой, пробачте. Пробачте, люди. Так, зараз ось сюди. Ой. Не усё на сёння. Так, я повернула тебе твоего ось, лорда Вулді. Всё. Чудоўна. Уплыў. Нас палепшыўся за гэтага. Не пытайце як. Я не ведаю. Так, гэта мы пакуль не будзем рабіць. Тут у нас занадта маленькі ўзровень. Тут смог жыве, і мы тут не выжываем. Таму карта сусвету. Валрайо. Так, вось тут. Або тут. У нас ёсць рэчы. Не рэчы, а квесты. Я думаю, спачатку вернемся сюды. Зараз я пагляджу, калі тут будуць нейкія квесты, я іх возьму і пойдзем, тэлепартуемся туды па сюжэце. Хаця не будзем уже. Уже тут скончым у хабе. Неяк так. У Хейвене. Мабыць, паразмаўляем зараз з сябрамі. Так, ну гэта мы ўжо ўсё балакалі. Зараз хутенька. Квесты ёсць. Вось гэты два як мінімум. Тыц, тыц. Good day to you. Угу. Now, don't you worry about that sort of thing.
Так, я не зразумела, што гэта за амулет. Ён неяк паляпшае проста... Што я зрабіла? Я просто сябе скілы дадала? Оу, 9. 9 поинтов. Я... Угу. Окей. Так. Я скинула. Это амулет, якой скидывае усю прокачку. Упс. Упс. Я не памятаю, що кажучи, що мне тут было. Тому я так. Моє ще полымя. Полымя? Полымя. Так, это... Ну, хай гэта будзе. Это сюды. Гэта сюды. О, би-би-би-би. Упс. Ладно. Огонь не старается. You need something? Let me know. Меня больше цікавить, что тут за квест. Квест. Это ты ходишь тут. Ага. Угу. Rumors of abandoned warden camps all over these parts. If we have time, I'd like to take a look, see if there's anything we can salvage. The wardens. I'm afraid we're less exciting than we seem. There is still Darkspawn. Just because we killed so many in Ferelden doesn't mean they're gone. And the world is not so peaceful that there's no use for good men with swords. Sometimes you have to figure out for yourself what the pledge to protect others really means. It's not always about just archdemons and blights. I was in Ferelden, on my own like always. Quietly killed my fair share of Darkspawn too. It's what I've always done. Recruitment only requires one man. Besides, I've always been a loner. Works best for everyone that way. Do you find that odd? The Blight is over. We don't need an organized force.
And orders don't change much from day to day. For the last 1,000 years or so, it's been just find Darkspawn, kill them, repeat as necessary. As you wish. I'll be here if you need me. О, ось так, взяла квест. Так. Вітаю, Рейвен. Не, кайф, учеба зима. Ну, так. О, давайте полепшим. А, я на ужо полепшим. Ей. Угу. Так. Так. Тут на самом деле не столько зима, сколько мы у горах зараз. І тому мне подается. На надворье. Потому что вот там вот отчинился портал в пекло. Ой, якой нам треба буде зачинить. Уи. А ми ще й делійський ельф, якого ніхто не поважає. Тин-тин-тин. О. Угу. Стоп, гэта новые гэтые броні мне зараз далі. Не дали. У горы не хочу, там шпацировать тяжко, там лишнее. Ну... Тут гэта, тут... магія тебе дапаможа. Варык. Штосьці новае ёсць? Не. Так. Ну что тады? Я уже заканчиваю. Вось. Я хочу стрыміць менш, але часцей. То бок маленькія стрымы, але больш часто. Я не ведаю, атрымаецца, не атрымаецца, але зараз адзін з гэтых маленькіх стрымоў. Вось. І скончым мы у таверне, дзе тут заўсёды выконваюць вельмі прыгожыя балады. Вось. Неяк так. Усё, не ведаю, калі будзе наступны стрым. Калісьці ён будзе. Магчыма, праз тыдзень, як мінімум. Ад гэтага. Вось. Неяк так. Дзякуй всем, хто глядзеў. Веч ідём у рэйд, Ютуб, не ведаю. Ютуб, да пабачэння. Вось. Я сышла. I'll ask around again tomorrow. Thank you.
Have you seen otherwise? It's just what I heard. Yes. Yes, sir. We all did. I'm pleased to hear it.